І падышлі да яго фарысеі і садукеі, і выпрабоўваючы, прасілі яго, каб паказаў ім знак з неба. І ён, адказваючы, гаворыць ім: «Калі вечарэе, кажаце, будзе пагода, бо неба чырвонае, а раніцай сёння навальніца, бо неба заірдзелася. Крывадушнікі, выгляд неба вытлумачыць умееце, а знакаў часу не можаце. Племя ліхое і чужаложнае знака шукае, ды іншы знак не будзе дадзены, толькі знак Ёны прарока». І, пакінуўшы іх, адышоўся. А калі паплылі вучні яго праз мора, забыліся ўзяць хлябоў. І сказаў ім Ісус: «Чувайце, асцерагайцеся кіслі фарысеяў і садукеяў». А яны разважалі між сабой, кажучы: «Хлябоў мы не ўзялі». Ісус, ведаючы гэта, сказаў: «Што вы, малаверы, разважаеце між сабой, што хлябоў не маеце? Ці ж яшчэ не разумееце і не помніце пра 5 хлябоў на 5000 чалавек і колькі кашоў назбіралі? А не таксама пра 7 хлябоў на 4000 чалавек і колькі корабаў набралі? Няўжо вы не разумееце, што я не пра хлябы вам гаварыў, сцеражыцеся кіслі фарысеяў і садукеяў?» Тады яны зразумелі, што ён гаварыў ім, каб не кіслі хлебнай асцерагаліся, але навукі фарысеяў і садукеяў. І прыйшоў Ісус у межы Цэзарэі Піліпавай і спытаўся вучняў сваіх, кажучы: «За каго лічаць людзі Сына Чалавечага?» А яны сказалі: «Адны за Яна Хрысціцеля, другія за Іллю, а іншыя за Ярэмію або за аднаго з прарокаў». Кажа ён ім: «А вы як кажаце, хто я ёсць?» Адказваючы, Сімон Пётр сказаў: «Ты Христос, Сын Бога жывога». А Ісус, адказваючы, сказаў: «Дабраслаўлёны ты, Сімон Бар-Йона, бо не цела і кроў аб'явілі табе, але Айцец мой, які ў небе. І я табе кажу: ты камень, Пётра, і на гэтым камяні я пабудую царкву маю, і брамы пякельныя не перамогуць яе. Ды дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, будзе звязана ў небе, і што развяжаш на зямлі, будзе развязана ў небе». Потым загадаў вучням, каб нікому не казалі, што ён Ісус Христос. Ад гэтага часу пачаў Ісус адкрываць вучням сваім, што трэба яму ісці ў Єрусалім і многа цярпець ад старшыняў і ад першасвятароў і кніжнікаў, ды быць забітым, і на 3-й дзень уваскрэснуць. І адвёўшы яго, Пётр пачаў яго папракаць, кажучы: «Хай Бог ухавае цябе, Господзе, і гэта не прыйдзе на цябе». А Ісус, павярнуўшыся, сказаў Пётры: «Ідзі ад мяне, шатан, бо ты для мяне згаршэнне, бо не разумееш тое, што Божае, але што чалавечае». Тады сказаў Ісус вучням сваім: «Калі хто хоча ісці за мной, хай зрачэцца самога сябе і возьме крыж свой і ідзе следам за мной. Бо хто б хацеў уратаваць душу сваю, загубіць яе, а хто загубіць душу сваю за мяне, знойдзе яе. Бо што за карысць чалавеку, калі ўвесь свет здабудзе, а душы сваёй шкоду ўчыніць? Або што чалавек дасць наўзамен за душу сваю?
Бо сын чалавечы прыйдзе ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле спраў яго. Сапраўды кажу вам, што некаторыя з тых, што стаяць тут, не пакаштуюць смерці, пакуль не ўбачаць Сына чалавечага, які прыходзіць у валадарстве сваім.